Вас вітае інфармацыйная служба телеканала МКТБ. У эфіры навіны час мясцовы, у студыі Алеся Ушакова і галоўнае сёння. Камсамолу 100. Эстафета пакаленняў. Пачатак святкаванняў паклала урачыстае ускладанне кветак да мемарыяльнага комплексу у гонар вызваліцеляў Маладзечна у парку імя Перамогі. Зменіцца напрамак галоўнай дарогі на перакрыжаванні вуліц Замкавай і Чарняхоўскага. Пакуль жа ідзе паступовая падрыхтоўка вадзіцеляў. Святло абразоў. Адкрылася выстава Ядвігі Сенько. Іконы і карціны мастачкі на біблейскую тэматыку упрыгожваюць розныя храмы Беларусі. Камсамолу 100. Эстафета пакаленняў. Беларусь адзначае векавы юбілей самага масавага моладзевага руху. Сёння ў Палацы Рэспублікі на ўрачысты сход і святочны канцэрт збяруцца былыя камсамольцы і прадаўжальнікі традыцый з усёй краіны. Цэлую серыю мерапрыемстваў прымеркавалі да стагоддзя камсамола і ў маладзечнінскім рэгіёне. Пачатак святкаванняў паклала урачыстае ускладанне кветак да мемарыяльнага комплексу у гонар вызваліцеляў Маладзечна ў парку імя Перамогі. У адным з траі мітынг аб'яднаў актывістаў і лідараў моладзевых арганізацый раёна і ветэранаў камсамола розных гадоў. У той час Ленінскі саюз моладзі быў абавязковым пунктам жыццёвай праграмы практычна кожнага савецкага грамадзяніна. Сённяшняга дня памяць аб ВЛКСМ будзе жыць і ў гарадскім парку. Тут з'явілася дубовая алея. Маладыя дрэвы высаджвалі разам з камсамольцамі актывісты і лідары БРСМ. Нават на выперадкі хто хутчэй. Але ў сімвалічным спаборніцтве перамагла дружба. Добрыя традыцыі 20-го стагоддзя сёння ў краіне працягвае Беларускі саюз моладзі. Соблюдается преемственность, это отрадно. Нам приятно, что нынешнее поколение молодых людей приняло такое активное участие в праздновании столетия комсомола. И я бы очень хотела пожелать, чтобы вот этот заряд юности, который мы еще в себе несем, он как бы передался нашей молодежи. Вообще комсомол я воспринимаю, и многие мои товарищи, как пароль, своеобразный пароль на взаимопомощь, на братство, на дружбу, на верность. У прадаўжэнні тэмы стагоддзя камсамола. 29 кастрычніка 1918 года адбылося адкрыццё першага з'езда Саюза рабочай і сялянскай моладзі. Гэты дзень і лічыцца днём народзін Усесаюзнага Ленінскага камуністычнага саюза моладзі. Камсамол граў вялікую ролю ў выкананні розных задач. Напрыклад, паднаўленні народнай гаспадаркі, індустрыялізацыі і калектывізацыі. Гэта была масавая арганізацыя, якая мела каласальнае ўздзеянне на ўсе сферы жыцця. Прамысловасць і эканоміку, адукацыю і навуку, культуру і мастацтва, а таксама спорт і арганізацыю вольнага часу. У кожнай установе, прадпрыемстве і ведомстве абавязкова была первічная арганізацыя ВЛКСМ. Школу камсамола прайшлі каля 200 мільёнаў юнакоў і дзяўчат. У святочны дзень віншаванні да жыхароў Маладзечынскага раёна накіроўваюцца тым, для каго камсамол стаў часткай жыцця. В День комсомола желаем всем представителям старшего поколения достижения любых высот и свершения всех желаний. Ведь советская молодость всегда была впереди. Удачи вам, здоровья и успехов! Я, как бывший комсомолец 60-х годов, поздравляю комсомольцев со столетием Ленинского комсомола. Желаю крепкого здоровья, успехов в учебе и всего самого доброго в вашей жизни. Сегодня мы, подрастающее поколение, являемся членами Белорусского республиканского союза молодежи, следуем традициям, заложенным комсомолом. Поздравляем с днем рождения комсомола, желаем здоровья, оптимизма и удачи. Цяперашнім членам БРСМ и былым комсомольцам я жадаю таксама задору, жадаю маладосці, парываў, зрабіць нешта лепшае, каб прынесці карысць радзіме. Віншую са стагоддзям. За рулем аўтобуса. У апошнюю нядзелю кастрычніка ў Беларусі па традыцыі адзначаецца дзень аўтамабіліста. Свята стала агульным прызнаннем заслуг транспартных работнікаў у развіцці эканомікі рэспублікі. Штодзень тысячы вадзіцеляў па ўсёй краіне дастаўляюць пасажыраў у патрэбнае месца ў патрэбны час. Напярэдадні свята мы наведалі найбольш буйную транспартную структуру нашага горада – аўтобусны парк.
Сапраўдны водитель автобуса повинен быть профессионалом. На яго рахунку жыцці іншых людей. Некалькі сотен пассажиров он перевозить только за один день. Выносливость, працавитость и увага – галоўныя рысы, якімі необходно володаць шофёру. Павел Краучонок уже больше за 30 годов працуе у автобусным парку. Праца нелегкая, а тому ён упэўнены, что это не просто работа, это призвание. Работать водителем в некоторой степени тяжело, потому что вот ранние подъемы – это сложновато для некоторых. Ну и так постоянно должен быть в внимании, смотреть за дорогой, за пассажирами. Подъем у 4 годины и вяртанне додому глубокой ночью. Первая смена начинается с 5 раницы, а другая заканчивается каля годины ночи. У водителей няма вызначенного маршруту. Яны повинны ведать кожный напрамок однолького добра. Перед тем, как выехать на линию, это все по времени, должны автобусы отправляться. Нужно сделать осмотр автобуса, проверить его техническое состояние, чтобы исправно выходил на линию. Акрамя гэтага, часам приходится выконваць функции кондуктора и продавать проездные билеты. Специфика працы шофера автобуса непростая. Не каждый сможет працаваць по такой профессии. Работа водителя, наверное, всегда была не очень простая, а в данный момент, наверное, она еще более сложная, потому что интенсивность движения, конечно, если брать чисто водителя по городским перевозкам, она очень сложная, особенно в данный период времени. Транспорта намного больше увеличилось, даже по сравнению, если брать лет 5 назад. У автобусным парку за рулем пассажирских машин зараз працуе 129 человек. А пачыналася история транспортного предприемства 70 годов назад с 3 адзінак техники и одного пассажирского маршрута, які звязваў площадь Свободы и городский дом культуры. Сегодня только городских маршрутов 25, пригородных 60, а межгородних 17. В настоящее время филиал «Автобусный парк» является одним из крупнейших автотранспортных предприятий области, в котором насчитывается более 130 единиц автобусной техники и 61 единица грузовой техники. За рулем и днем, и ночью при любых умовах надворья, нават у святочные и выходные дни. Бо основная задача супрацоўнікаў автобусного парка – зрабіць наше паўсядзённае жыццё больш простым и комфортным. И яны з ёй паспяхова спраўляюцца. Алеся Ушакова, Алексей Андреевский, МКТБ. Да уваги аўтааматараў. На выездзе з Маладзечна ў Вілейку зменіцца напрамак галоўнай дарогі. Цяпер другараднай стане вуліца Чарняхоўскага, а кіроўцы, што рухаюцца па Замкавай, будуць мець перавагу. Змены ў арганізацыі дарожнага руху не беспадстаўныя і звязаныя з частымі дарожна-транспартнымі здарэннямі на дадзеным участку праезжай дороги. Статистика показала, что большинство ДТП происходит на данном перекрестке из-за того, что водители транспортных средств при движении с города Вилейка по тем либо иным причинам, в частности, это не замечают просто знака 2.1 приоритета главная дорога, чуть не ступая дорогу транспортным средством, движущимся по улице Черняховского в направлении города Вилейка, происходит ДТП. При анализе руху на скрыжаванні было установлено, интенсивность руху аўтамабіляў прыкладна аднолькавая як по галоўнай, так и по другараднай дорозе. У сувязі з гэтым і былі прыняты змяненні. Новаўвядзенне пачне дзейнічаць у бліжэйшы час, таму супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі просяць кіроўцаў быць асабліва уважлівымі і звяртаць увагу на дарожныя знакі. Пакуль жа ідзе паступовая падрыхтоўка вадзіцеляў. Для паніжэння хуткасці паклалі штучную няроўнасць і абазначылі стоп-лінію. Неўзабаве тут з'явіцца знак «Рух без прыпынку забаронены». Дапамагаць органам правапарадку выяўляць праванарушэнні на дадзеным участку дарогі будуць камеры відэафіксацыі, якія ўжо усталявалі на скрыжаванні. Страшная авария адбылася днем 27 кастрычніка на трассе Минск-Маладзечна. 4 чалавекі загінулі, 5 былі дастаўлены ў бальніцу. Сярод іх ёсць і дзеці. Зараз супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі шукаюць сведкаў. Лабавое сутыкненне двух легкавушак адбылося каля 16 гадзін 30 хвілін на небяспечным участку дарогі пад Радашковічамі. Паводле аператыўнай інфармацыі на 35-м кіламетры трассы Мінск-Маладзечна-Нарач аўтамабіль Volkswagen Jetta рухаўся ў бок сталіцы па ўмацаванай абочыне. Яму насустрач ехала Мазда. Нечакана па невядомых прычынах кіроўца Мазды выехаў на паласу сустрэчнага руху. Машыны сутыкнуліся. У выніку дарожна-транспартнага здарэння абодва кіроўцы, пасажырка і дзіця з аўтамабіля Мазда загінулі на месцы здарэння. Астатнія 5 чалавек, усе пасажыры з Volkswagena, а таксама жанчына і 7гадовае дзіця з другога аўто атрымалі раненні. Па словах афіцыйнага прадстаўніка Міністэрства аховы здароўя, усе пацярпелыя ў цяжкім стане ў сталічных медыцынскіх установах. 1,5гадовае дзіця знаходзіцца на
на апараце штучнай вентыляцыі лёгкіх. Таксама Рэспубліканскі навуковы практычны цэнтр неўралогіі і нейрахірургіі з пераломам галёнкі быў дастаўлены 10-гадовы школьнік. У дарослых пацярпелых розныя траўмы. Яшчэ одна трагедыя адбылася ў мінулыя выхадныя ў Маладзечынскім раёне. У суботу 27 кастрычніка 2 чалавекі трапілі пад электрычку. Здарэнне адбылося на чыгуначнай станцыі Аляхновічы ў палове 9 вечара. На рэйках перад цягніком, які ішоў з Мінска ў Солы, апынуліся 49-гадовы мужчына і 46-гадовая жанчына, абодва жыхары Маладзечна. Па словах відавочцаў, яны былі ў нецвярозым стане, хісталіся стоячы на платформе. Па аператыўнай інфармацыі мужчына памёр на месцы трагедыі. Жанчына ў цяжкім стане шпіталізавана. На станцыі працавалі медработнікі, следча-аператыўная група. Прычыны і абставіны здарэння зараз высвятляюцца. Святло абразоў. У касцёле святога Юзафа адкрылася выстава мастачкі Ядвігі Сенько. З яе творчасцю знаёмы многія маладзечанцы, а іконы і карціны на біблейскую тэматыку упрыгожваюць розныя храмы Беларусі. Тэму працягне наш карэспандэнт. Дольны касцёл святога Юзафа, які месціцца ў ніжнім паверсе асноўнай пабудовы, гэта як бы прэлюдыя да храма малітвы. Нядаўна тут быў закончаны рамонт. Майстры аддалі перавагу светлым і цёплым фарбам, у выніку чаго памяшканне стала па-дамашняму утульным для кожнага. Не забылі зрабіць і сучасную галерэйную сістэму. І адным выставачным залам у горадзе стала больш. 2 тыдні таму дольны касцёл асвяцілі, і на першай выставе гледачы змаглі ацаніць творчасць мастачкі Ядвігі Сянько. Тут прадстаўлены яе новыя работы, а 4 з іх увогуле выстаўляюцца ўпершыню. Адзін з абразоў, Божая Маці святога Розарыя з Помпеі, мае даволі цікавую гісторыю. Несколько лет назад одна из прихожанок костела святых Симона и Алены пришла ко мне с такой просьбой написать ей лик этой Божьей Матери и рассказала такую дивную историю, что в журнале «Ave Мария» она прочитала, что если молиться Божьей Матери, читать новеллу 54 дня, то исполнится самое сокровенное желание, которое она хотела бы, чтобы оно исполнилось. У нее сын, который работает и сейчас в Сингапуре, занимая большую должность, он очень долгие годы не женился. И она, как любая мама, хотела ему счастья, семейного достатка. И вот случилось чудо по ее молитвам. И приезжает сын с невестой, знакомит ее, приглашает ее на свадьбу. И вот она заказывает у меня эту икону святого Девы Марии, святого Розария из Помпеи. И большого размера, по-моему, 75 сантиметров высотой. И через Москву она летит с аэропорта Московского в Сингапур, везет эту икону для того, чтобы ее эта покровительница Матерь Божья охраняла новую семью ее сына. Мастачка падчас экскурсіі распавяла дзецям і дарослым пра кананічныя вобразы і біблейскія сюжэты на сваіх палотнах. Аксён Сэдмун запрасіў наведаць бібліятэку. Многія з прыхажан цікавяцца духоўнай літаратурай, а кніжныя фонды пастаянна папаўняюцца. Наладжаны сувязі з выдавецтвамі, пісьменнікамі, таму кожны можа знайсці сабе нешта для душы. Тут жа ў бібліятэцы праходзяць пасяджэнні касцёльнага камітэта, а па чацвяргах сустрэчы з усімі, хто хоча далучыцца да веры ці проста атрымаць адказ на набалелыя пытанні з вуснаў святара. Зуб болит, я иду к врачу, иду к зубному врачу. А когда идет речь о состоянии души, о переживании души, о свойствах души, мы не идем к врачу зубному или там терапевту, мы приходим к священнику. И поверьте мне, что здесь происходят очень многие такие интересные встречи, дающие нам, священникам, более актуально, более своевременно отвечать на те призывы, которые сегодня общество ставит нам. Радуе ксяндза Эдмунда тое, што каля сотні дзяцей не забываюць дарогу ў храм на рэлігійныя заняткі. Цяпер моладзь занята таксама падрыхтоўкай дабрачынных праграм да свята Божага нараджэння. Новае аблічча дольнага касцёла па дастоінству ацэняць і госці. Мерапрыемстваў на перспектыву тут запланавана нямала. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. Гэта ўсе навіны, што мы паспяваем расказаць вам. Наперадзе прагноз надвор'я, усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.